Усім прывітанне, і мы распачынаем наш новы эфірны дзень, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. З вами Зміцер Лукашука, з намі на сувязі кіраўнік аналітычнага праекта Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў. Добрый дзень, спадар Андрей. Добрый дзень, Зміцер. Шмат тэмаў назапасілася актуальных, вот таких сілавога накірунку, у якім вы эксперты, які хацелася абмеркаваць. І давайте, можа быць, пачнем з такога самага магутнага ядзернага аспекта. На мінулым тыдні Владимир Макей заявіў пра гатоўнасць Беларусі прыняць на сваёй тэрыторыі расійскую ядерную зброю. І таму першае пытанне: а навошта гэта Беларусі? Ну, па-першае, Макей не сказаў нічога новага. Я ему паўтарыў тую тэзу, якую Лукашенко выказаў, дай бог памяці, здаецца, 30 лістапада у інтэрв'ю прапагандысту крамлёўскаму Дмітрию Кісялёву аб тым, што вяртанне расійскай ядернай зброі на тэрыторыю Беларусі цалкам магчыма, но пры некаторых умовах. На халеру гэта афіцыйнаму Менску. Па-першае, гэта частка элементу шантажа Захаду. Гэта працяг даўняй песні, што калі вы будете занадта моцна ціснуць на Лукашенко, то ён сыдзе пад Крым. І вось зараз яны паказваюць: а вось мы ўжо амаль там, таму вы, таварышы буржуі, думайце вводзіць новыя санкцыі, там патрабаваць вызвалення палітвязняў, новых выбараў, альбо неяк давайте абмяркуем сітуацыю некалькі іншым рэчышча. Гэта першы момант. Другі момант, трэба разумець, якія адносіны у Александра Лукашенко асабіста да ядернай зброі. Ён разглядае гэтую зброю як элемент палітычнага прэстыжу. То бок, калі ў цябе ёсць ядерная зброя, у цябе зусім іншая міжнародная вага, да цябе па-іншаму адносяцца, адпаведна з табой размаўляюць у іншай танальнасці. Ну і ён яшчэ мяркуе, што калі ядерная зброя будзе вернута на Беларусь, то беларускі рэжым будзе мець нейкі ўплыў на рашэнне аб выкарыстанні гэтай зброі. То бок, можа быць, не на простава гэты гузік чырвоны будуць мець, а вось нейкае рашэнне, яны будуць удзельнічаць в гэтым рашэнні на выкарыстанне ядернай зброі, адпаведна будуць уплываць. Адпаведна, гэта таксама элемент палітычнага статусу, які таксама можна прадаць назад. А насамрэч, канешне, калі ядерная зброя будзе вернута на Беларусь, то яна будзе вернута толькі ў межах стварэння расійскай вайсковай базы паўнавартаснай з экстэрытарыяльным статусам. А беларускія чыноўнікі змогуць гэтую зброю бачыць па вялікіх светскіх і рэлігійных святах, і тое з не вельмі з блізкай адлегласці. Адпаведна, другое пытанне з гэтай жа нагоды: а Расія, наколькі яна зацікаўленая у тым, каб сюды паставіць сваю зброю? Ну, здавалася б, сыходзячы з той геапалітычнай сітуацыі, напружаных адносінаў з НАТО, калі самі просяцца, то чаму б бліжэй да межаў з НАТО не паставіць гэтую зброю? Ці ўсё ж такі аргументы іншыя ёсць? Ну, па-першае, рашэнне аб вводзе ў Беларусь ядернай зброі, гэта будзе рашэнне выключна палітычнае, а не вайсковае, таму што аснову, скажем так, ядернага стрымання, альбо, калі хаціце, шантажу ў адносінах да краінаў еўрапейскага звязу з боку Расіі з'яўляюцца ракеты «Калібр», размешчаныя на караблях, вайсковых караблях Чарнаморскага і Балтыйскага флотаў. І знаходжанне на тэрыторыі Беларусі ядернай зброі, яно прынцыпова нічога не вырашае, бо ты ж ядерны кожны карабель з ракетамі «Калібр», ён можа перакрываць тэрыторыю для нанесення удараў па сухапутных цэляў плошчай 7 мільёнаў квадратных кіламетраў. То бок, один карабель закрывае 7 мільёнаў квадратных кіламетраў тэрыторыі для нанесення удараў па сухапутных цэлях. Па марскіх там менш, на 800 тысяч, ну там ёсць свае асаблівасці. Таму тут можа быць гэта толькі ў адным выпадку. Калі Расія такім чынам дэманструе, што гэтая тэрыторыя, гэта зона ейнага ўплыву абсалютнага і дамінавання. Ну і зноў такі паўтаруся, што юрыдычна гэта павінна быць замацавана стварэннем расійскай
паўнавартаснай вайсковай базы. Пакуль афіцыйны Менск, ну, прынамсі, публічна не дэманструе жаданне на тое, каб такая база была створаная. Зноў-такі лістападаўскае інтэрв'ю міністра абароны лукашэнкаўскага Хрэнінае тэлеканалу Аль-Джазіра, дзе ён наўпростава заявіў, што стварэнне расійскай базы на Беларусі не мае ніякага сэнсу практычнага, бо мы суседнія дзяржавы, расійскае войска недалёка, і калі што, яны даволі хутка змогуць сюды перакінуць свае сілы, што ў прынцыпе адпавядае рэчаіснасці. Але наколькі ось зараз была інфармацыя, Расія і ЗША абмяркоўваюць пытанні узаемнага вось гэтага нейкага вайсковага, я не ведаю, так, супрацоўніцтва, несупрацоўніцтва, як правильно назваць, але размежавання нейкіх інтарэсаў. Гэты дакумент, які быў зліты, якога на ухваленне якога настойвае Расія, што, маўляў, і там прапісана, што і Расія, і НАТО з другого боку бяруць на сябе абавязкі не размяшчаць новыя там базы ці вайсковыя ці нейкія іншыя вайсковыя аб'екты на тэрыторыі краінаў Еўропы. Ну, Беларусь краіны Еўропы. Калі гэты дакумент будзе ухвалены, то гэта закрые магчымасць Расіі тут размяшчаць нейкую базу? Не, па-першае, гэты дакумент не будзе ухвалены, бо ён сфармуляваны такім чынам і прадэманстраваны на публіку. Ён не быў зліты, ён быў адкрыта апублікаваны расійскім МЗС такім чынам, што Захад просто не, і Злучаныя Штаты просто не змогуць яго падпісаць, бо гэта фактычна шантаж і ультыматум. Прычым шантаж і ультыматум з боку краіны, якая вайну яшчэ не выйграла, і больш за тое, якой няма шансаў перамагчы ў любой вайне са Злучанымі Штатамі альбо з НАТО ў больш шырокім сэнсе. Калі паглядзець на тэкст дакумента, то там все абавязательства на баку НАТО. А Расія можа рабіць все, што заўгодна, ну, фактычна все, што заўгодна. Там ёсць некаторыя абмежаванні па вучэннях, больш за брыгаду і па неразмешчанню ракетнага ўзбраення, якое можа нанесці удары па тэрыторыі краінах НАТО. Але прынамсі гэта не забараняе размяшчаць узбраенне, якое можа наносіць удары па беларускай тэрыторыі, напрыклад, альбо па украінскай, альбо па малдаўскай. Таму на сённяшні дзень, скажем так, гэта расійскія хацелкі, якія, безумоўна, будуць адрынутыя заходнім бокам. Пры гэтым Расія разумеюць, што яны не могуць быць прынятыя. Але вось чамусьці, пакуль да канца не зразумела для мяне, прычыне яны іх высунулі, і высунулі менавіта дэманстратыўна публічна. І тыя заявы, якія гучаць, яны, у прынцыпе, абсалютна канфрантацыйныя. Незразумела, чаму гэта адбываецца, то бок ёсць некалькі версіяў, але, ну, пакуль нам застаецца назіраць, што будзе далей. Я вярнуся да вашых словаў пра тое, што нават гэты вось гэтае выказванне Макея наконт ядзернай зброі, гэта пасыл найперш Захаду, што, маўляў, давайте ўсё ж такі нейкім чынам там сядаць за стол перамоваў. Навошта Мінску? Не, ну, зразумела, што ў прынцыпе это как бы адносіны варта падтрымліваць, але у сённяшніх умовах і навошта Мінску закідаваць гэтыя пасылы? Здавалася б, зараз усё робіцца для того, каб наадварот усё больш шчыльней у абдымкі з Расіяй ісці. Навошта гэтыя пасылы? Якая іх мэта? Ну, па-першае, трэба звярнуць увагу, што ў дадзеным выпадку Макей выступае ў ролі кепскага паліцыянта, злога паліцыянта. А добрым паліцыянтам на мінулым тыдні стала наша Міністэрства абароны, якое пачало засыпаць заходнія краіны прапановамі аб перамовах неадкладных, нягледзячы ні на якія палітычныя эпідэміялагічныя умовы дзеля таго, каб значыцца разабрацца з тымі праблемамі, якія назапасіліся у двухбаковых адносінах. Пры гэтым вельмі цікава. 29 лістапада Александр Лукашенко на сустрэчы з генераламі называе суседнія краіны НАТО ворагамі. А літаральна 17 снежня Міністэрства абароны называе гэтыя краіны краінамі пояса добрасуседства, якія занялі неканструктыўную пазіцыю.
пачуйце адрозненне. Чаму зараз? Можа быць таму, што ў Менску зразумелі, што пазіцыя Масквы такая, што ў прынцыпе лепш трымацца далей ад яе. Таму што калі пачалося вось гэта такое дэманстратыўнае збліжэнне пасля жніўня 2020 года, пазіцыя Масквы з кропкі гледжання менавіта мілітарнай бяспекі ў рэгіёне, яна хутчэй была накіравана на дээскалацыю. То бок там, конечно, дэманстратыўныя нейкія дзеянні яны прадпрымалі, заявы рабілі, вар'яты на тэлевізіі расійскай працягвалі шчыраваць, але пры гэтым менавіта вось практычныя дзеянні яны былі накіраваны хутчэй на дээскалацыю. Былі усталяваныя кантакты з заходнім вайсковым кіраўніцтвам, былі кантакты на ўзроўні спецыяльных службаў. Я хочу звярнуць увагу, што той же старшыня расійскай службы знешняй выведкі заявіў неаднаразова аб цікаўнасці да супрацоўніцтва з ЦРУ амерыканскім. Ну, уявіце, савецкі КДБ заяўляе аб жаданні па супрацоўнічаць з ЦРУ ў 79-м годзе. Ну, гэта ж немагчыма уявіць нават. А тут, так бы мовіць, вось шлі на такім шляху дээскалацыі, а Менск выступаў у ролі такога інфант-трибілу. Так? І вось зараз апынулася такая сітуацыя, што паводзіны Крымля яны становяцца абсолютна неадэкватнымі, непрадказальнымі. Відавочна, што ў Менску асаблівай інфармацыі адносна расійскіх стратэгічных планаў немає. І яны зразумелі, што яны могуць трапіць пад раздачу. Прычым 100% трапяць, і гэта ўжо будзе сур'ёзна. Гэта не будуць гэтыя санкцыі смешныя, якія там яны то вводзяць, то не вводзяць, то яны дзіравыя, то не дзіравыя. Гэта ўсё будзе па-даросламу. То бок тут можна тамагаўкам па башке атрымаць. А вось гэтага не хочацца. А з якой нагоды? А калі пачнецца рэальная вайсковая канфронтацыя ў рэгіёне паміж Расіяй і Захадам, ніхто не будзе глядзець на так званы сітуацыйны нейтралітэт Беларусі. На Беларусі ёсць два расійскіх стратэгічных аб'екта, якія будуць вельмі важнымі дзеля таго, каб іх нейтралізаваць. Гэта сувязь у Вілейцы, якая забяспечвае расійскія флоты ў паўночнай Атлантыцы, сувязі ў тым ліку і падводныя лодкі, тым ліку і з ядерным узбраеннем на парту, і гэта станцыя папярэджання аб ракетным нападзе ў Гансевіча. Пры любым вайсковым сутыкненні гэтыя аб'екты будуць знішчаны проста ў першай хвіліне. То бок тут нават не павінна быць ніякіх сумненняў. І калі беларускі бок паспрабуе перашкодзіць гэтаму, то будзе знішчана і тое, што паспрабуе перашкодзіць. Таму што з кропкі гледжання і заходніх генералаў заўсёды Беларусь разглядалася як частка расійскай вайсковай інфраструктуры, расійскай вайсковай машыны. Але раней гэтыя падыходы вайсковыя на захадзе, іх можна было неяк нейтралізаваць, утаймаваць палітычнымі інструментамі. То бок у палітыкаў, шмат у якіх палітыкаў была іншая пазіцыя. Шмат у якіх экспертаў была іншая пазіцыя, шмат у якіх медыа. А зараз ёсць поўны кансэнсус. Беларусь — гэта частка вайсковай, расійскай вайсковай машыны, гэта проксі Крымля, размаўляць з імі няма аб чым. Ну і гэта адбылося дзякуючы, уласна кажучы, беларускаму рэжыму. Што хацелі, то і атрымалі. Наколькі ўсё ж таки вялікая верагоднасць гэтага канфлікта, узброенага канфлікта паміж Расіяй і Захадам? Разумееце, пакуль выглядае такім чынам, што Расія ў прынцыпе да вайны не рыхтуецца. Тым больш да вайны з Захадам, таму што яны разумеюць кошт пытання. Калі прыязджаў галава ЦРУ Бернс і былы, дарэчы, амбасадар США ў Маскве, калі там, здаецца, ў лістападзе ён быў в Маскве 2 дні з вельмі дзіўным візітам, то, як кажу, злыя языкі, ён прывёз 2 тэчкі. Адна тэчка — гэта спіс сваякоў і блізкіх да расійскай верхушкі, якія жывуць у краінах Захаду. А другая тэчка, значна больш тлустая, гэта спіс актываў, якія належаць расійскім топам на Захад. З вельмі простым меседжам. Любы зрух, і ні гэтых людзей, ні гэтых актываў у вас не будзе.
Таму казаць менавіта аб гатоўнасці России воевать з Захадам, ну, пакуль, я б сказал, не выпадае. Але незразумела, што будзе адбывацца на расійска-украінскай мяжы. Так, там засяродзены даволі значныя сілы, але іх недастаткова для разгрома Украіны з аднога боку, але іх дастаткова для таго, каб стварыць лакальны крызіс на Донбасе, бо я хочу нагадаць, так званыя народныя рэспублікі прэтэндуюць на ўсю тэрыторыю у адміністрацыйных межах Донецкай і Луганскай абласцей Украіны. То бок нельга выключаць, што вось гэтыя іх там неты, якія фактычна будуць расійскімі вайскоўцамі, паспрабуюць правесці лакальнае абвастрэнне на Донбасе, што таксама выкліча адказ Захаду. І адказ вельмі сур'ёзны, які можа, па-першае, перарасці ў канфрантацыю, таму што, ну, невядома, як сабе будзе паводзіць Крэмль. А па-другое, ён у любым выпадку закране Беларусь, і відавочна, што ў Менску гэта разумеюць і пачалі да гэтага рыхтавацца. Якім чынам гэта можа закрануць Беларусь усё ж таки у выпадку гэтага вось украінскага, так бы мовіць, накірунку канфлікта, і як Мінск пачаў рыхтавацца? Ну, глядзіце, агульным момантам з'яўляецца заявы аб тым, яны неафіцыйныя, яны хутчэй інсайдерскія, але яны гучаць даволі рэгулярна, аб тым, што Расія сутыкнецца з так званымі санкцыямі з пекла, адным з пунктаў з якіх з'яўляецца адключэнне расійскай банкаўскай фінансавай сістэмы ад міжнароднай сістэмы разлікаў, SWIFT, напрыклад. І тут трэба заўважыць, што для Беларусі гэта будзе вельмі вялікай праблемай з кропкі гледжання эканомікі, таму што 40% нашага экспарта ідзе ў Расію. І пытанне, як разлічвацца потым за гэты экспорт. І як набываць тое, што нам трэба ў Расіі. Такі ж расійскі аналаг SWIFT, і да яго ўжо нібыта там вот падключаюцца. Так, гэты расійскі аналаг ствараецца і быў створаны пасля 2014 года, пасля таго, як пачаліся размовы аб адключэнні Расіі ад SWIFT. Першымі далучацца да яго, падключацца ў мінулым годзе сталі банкі з расійскім капіталам. Зараз, наколькі вядома, усе расійскія банкі маюць доступ да гэтай сістэмы, і адпаведна ў выпадку адключэння Расіі беларуска-расійскі гандаль, разлікі за гэты гандаль будуць працягвацца ўжо ў межах, ну, праз гэтую вось расійскую сістэму. Але ёсць яшчэ адзін момант вельмі важны. Справа ў тым, што гандаль энерганосьбітамі паміж Беларусю і Расія адбываецца за даляр, не за рублі. І таму тут цікава звярнуць увагу на тое, што Нацбанк Беларусі яны пачалі, скажем так, пераводзіць частку золатавалютных рэзерваў у кэш, у гатоўку. І больш за 530, здаецца, мільёнаў ўжо пераведзено ў гатоўку і знаходзяцца ў Менску. Калі пералічыць гэта вось на нафтагазавы экспорт, гэта недзе месяц гэтага экспорту будзе забяспечаны. Таму, адпаведна, ну, нейкую 100% уяўлення аб тым, якія планы ў Маскве, ў Менску не маюць, але ўсё ж такі нейкія ўскосныя сведчанні расцэньваюцца такім чынам, што абвастрэнне вельмі сур'ёзнае, цалкам магчыма. Зноў-такі паўтаруся, пакуль не выпадае казаць менавіта аб падрыхтоўкі Расіі да вайны з Захадам, менавіта з Захадам, ці аб маштабным уварванні ва ўкраіне, але лакальныя абвастрэнні, якія пацягнуць за сабой і палітычныя, і эканамічныя наступствы, ну і на выхадзе, канешне, і мілітарнай таксама, праз нарошчванне вайсковай інфраструктуры НАТО ў суседніх дзяржавах з Беларусю і адпаведна нарошчванне вайсковых магчымасцяў Украіны, яны цалкам магчымы. Такім чынам атрымліваецца, што калі Мінск у паводзінах Масквы нешта і непакоіць, то найперш гэта вось гэтыя вайсковыя і эканамічныя чыннікі, а не тыя, пра якія казалі, што вось Масква настойвае на правядзенні рэферэндуме, вось яна зацікаўлена ў транзіце ўлады, і вось яна там некая пераемніка для Лукашэнкі, можа быць, прыглядае і гэтак далей. Гэта не асабліва хвалюе Мінск. Москва можа быць зацікаўленая ў рэферэндуме, у транзіце ўлады і пераемніка праглядае ў Мінск. Але давайте згадаем, што вся гэта гісторыя з канстытуцыйнай рэформай пачалася ў 2018 годзе, а не ў 2020.
І таму наўпроставай сувязі да того, што адбывалася на Беларусі цягам апошніх 1,5 гадоў, яно можа не мець. Але, безумоўна, тут Менск непакоіць, калі мы кажам менавіта пра ўнутрыпалітычную сітуацыю ў Беларусі, Менск непакоіць трошкі іншая сітуацыя, што Масква можа паспрабаваць тут згуляць сваю гульню. І Лукашенко, наколькі я разумею сітуацыю, хацеў бы дамовіцца з Пуціным аб тым, што Пуцін будзе знешнім гарантам функцыянавання новай рэдакцыі існуючага беларускага рэжыму пасля канстытуцыйнага рэферэндуму. Вось чаму мы да гэтага часу не бачым тэксту Канстытуцыі і адначасова мы не чуем навінаў аб тым, што нейкая праца аб ягонай дашліфоўцы працягваецца. Вось чаму ўвесь час пераносяцца гэтыя заяўленыя тэрміны вынесення тэкста на грамадскае абмеркаванне. Да тых часоў, пакуль Лукашенко не сустрэнецца з Пуціным, хутчэй за ўсё мы гэтага тэксту не пабачым. А яны павінны сустрэцца, фактычна на днях. Гэта пра сочынскую гэтую сустрэчу размова ідзе. Сочынскую, крэмлёўскую, халера ведае, дзе там зараз, дзе Пуцін, я не адсочваю ягонае перасоўванне па расійскай тэрыторыі. Пісалі, калі казалі, што пра магчымую гэтую сустрэчу, то я не ведаю, так была такое меркаванне, што гэта Лукашенко паедзе справаздачыцца, чаму ён вось гэтага чалавека паставіў на месца Ярмошынай, а не якога-небудзь іншага. А тут, аказваецца, па Канстытуцыі хутчэй за ўсё будзе размова ісці. Слухайте, прозвішча чалавека на пасадзе Ярмошынай, в прынцыпе, ніякай ролі не адыгрывае, бо гэтыя людзі, яны выканаўцы. Яны тэхнічны выканаўцы. Так, яны шмат што ведаюць, шмат што бачаць. Яны ўнутры сістэмы, але яны не прымаюць рашэнь. Яны абвесцяць той вынік, які ім скажуць абвесці. І прозвішча тут абсалютна ролі не іграе. Я думаю, што перш за ўсё зараз пытанне будзе аб пераходных палажэннях Канстытуцыі, нават не аб самой Канстытуцыі, там гэтай ВНС і гэтак далей. Нікому не цікава, насамрэч. А менавіта аб пераходных палажэннях, аб чым, дарэчы, Лукашенко неаднаразова казаў. То бок, на маёй памяці, за апошнія 3 тыдні ён 5 разоў звяртаўся да тэмы магчымых датэрміновых прэзідэнцкіх выбараў. Вельмі дзіўна. Хутчэй за ўсё менавіта гэтыя тэрміны выбараў, новых выбараў органаў улады, каб, скажем так, прывесці ў адпаведнасць з патрабаваннямі новай Канстытуцыі, будуць прапісаныя у пераходных палажэннях. І, дарэчы, калі мы пабачым на грамадскім абмеркаванні тэкст без гэтых пераходных палажэнняў, то гэта, на маю думку, будзе сведчыць 100% аб датэрміновых прэзідэнцкіх выбарах. Прычым вельмі хуткіх. Няўжо Лукашенко пойдзе на гэта, бо рабілі высновы з яго словаў падчас прызначэння новай Ярмошынай, так бы мовіць, што вось распісаны ўжо графік электаральных кампаній і ні пра ніякіх там датэрміновых выбараў у гэтым графіку ад Лукашэнкі няма. Наколькі я бачу ягоны спіч, наколькі я яго слушна зразумеў, бо тут жа заўсёды пытанне інтэрпрэтацыі. Лукашенко пераскоквае з ідэі на ідэю, там вельмі часта складана проста некую логіку праследзіць, але гаворка шла аб тым, што не будзе ніякіх датэрміновых выбараў пад кантролем АБСЕ. А аб тым, што ў іх ёсць свой палітычны графік, можна не сумнявацца. Я вярнуся да тэмы магчымых ўсё ж такі перамоваў паміж Мінскам і, не ведаю, тут Брусэлем, Вашынгтонам, калектыўным захадам, як любяць гаварыць беларускія прапагандысты. Але вось няўжо для пачатку гэтых перамоваў захаду, так нават чыста тэарэтычна, хопіць заяў Макея, намёкаў Лукашенка, яшчэ нейкіх захадаў. Усё ж такі, я так разумею, сітуацыя дайшла да таго, што на захадзе чакаюць нейкіх практычных крокаў, нейкага там пачатку вызвалення палітвязняў, да прыкладу.
але ці што-нибудь сведчыць про тое что Мінск готовы на гэта пайсці з улікам заяваў шмат каго з экспертаў про тое что Мінск на гэта не пойдзе, Лукашенко на гэта не пойдзе, бо гэта будзе азначаць что вот нібыта яго, як это ён сам любіць гаварыць, нахілілі. Ну, па-першае, безумоўна, словаў і нейкіх страшылак абсалютна недастаткова. Я яшчэ раз паўтаруся, што Мінск зараз разглядаецца як проксі Крамля, і таму адносіны, адпаведна, з Беларусью, яны будуць выбудоўвацца не па асобнаму трэку, а ў межах гэтай рамкі расійска-заходніх адносінаў. А, на жаль, гэтыя адносіны літаральна апошнія тыдні, менавіта пасля размовы Пуціна з Байденам, пачалі рэзка пагаршацца. Па-другое, адносна таго, пойдзе, не пойдзе, на што гатовы, ну, літаральна днямі павінна адбыцца, альбо, можа, уже адбылося паседжанне камісіі па памілаванню апошняго ў гэтым годзе, якое павінна разглядаць у тым ліку і пытанне аб вызваленні альбо змены пакарання, рэжыму пакарання для тых палітзняволеных, якія накіравалі прашэнне аб памілаванні. Таких людей было немало. Я не готовы казаць, наколькі іх было шмат, але гэта десяткі людзей. І пры гэтым в адрозненні ад спіса Васкрасенскага, гэтым разам да гэтых людзей для таго, каб яны пісалі паперы аб памілаванні, звярталіся праз адміністрацыі месцаў адбыцця пакарання, а не ад нейкага незразумелага чалавека з ягонымі пісулямі. Таму паглядзім насамрэч, чтобы літаральна днямі больш-менш нешта стане зразумела. Безумоўна, пакуль, на жаль, не ідзе гаворка аб вызваленні знакавых фігураў пратэсту, но шлях пачынаецца з першага кроку. Паглядзім. Ну, уявім сабе, што сапраўды пэўная колькасць людзей, якія сядзяць па палітычных матывах, я так разумею, хутчэй за ўсё гэта будуць тыя людзі, якія знаходзяцца альбо на хіміі, ну, маюць невялікія тэрміны, напісалі такія прашэнні аб памілаванні, і яны будуць памілаваны. Плюс да ўсяго апошнім часам нешта актывізаваліся размовы наконт неабходнасці пачатку, так бы мовіць, хай сабе непублічных перамоваў паміж Захадам і Мінскам, каб ўсё ж таки Захад адмовіўся ці там, скажем, пасунуў кудысьці у закрама патрабавання новых выбараў і пачаў гаварыць толькі пра вызваленне палітвязняў і спыненне рэпрэсій, і тады вот налажванне стасункаў. Пра гэта казаў паўтары тыдні таму у мяне в эфіры Мацукевич, Павел Мацукевич, пра гэта намёкамі казаў Артём Шрайбман. Зараз вот вялікі такое абмеркаванне выказванняў на гэтую ж тэму пісьменніка Артура Клінава, то, можа быць, сапраўды да гэтага ўсё ідзе? Я, шчыра кажучы, не бачу, каб менавіта да гэтага шло, таму што зараз змянілася сітуацыя. Яшчэ раз паўтаруся. Ну, вось выйдуць гэтыя палітвязні. Можа, гэтага знака будзе дастаткова для Захада? Не, гэтага знака будзе недастаткова для Захаду, таму што, па-першае, зараз змяніліся адносіны Захаду да тэмы палітвязняў, рэпрэсіяў на Беларусь. Гэта праблема беларусаў. Гэта не праблема Захаду. Разумееце? Гэта не той тавар, які можна зараз прадаць на Захад. Але наяўнасць палітвязняў і рэпрэсіяў гэта тое, што перашкаджае любому прадуктыўнаму дыялогу з Захадам. А гэта раз. Па-другое, у Мінску фактычна не засталося, скажем так, адвакатаў на Захадзе. Апошнімі былі аўстрыякі. І што яны атрымалі? Гісторыя з гэтай венскай канферэнцыі, якая так і не адбылася. Зараз гісторыя за адзін вельмі дзіўная. Накат такі, незразумелы. То бок, узровень таксічнасці беларускага рэжыму такі, што на сённяшні дзень наўрад ці на Захадзе ёсць палітык, які гатовы паставіць уласны палітычны капітал, уласны палітычны аўтарытэт на тое, каб пачаць перамовы з Мінскам да тых часоў, пакуль знаходзяцца за кратамі палітвязні.
Тым больш что ну гэта палітычна будзе вельмі складана. У тебе за кратамі знаходзяцца 2 з 3 асноўных кандыдатаў на прэзідэнты на травень 2020 года. Я маю на увазе Бабарыку старэйшага і Сергея Ціхановскага. Якія перамовы могуць быць? Перамовы з захадам могуць быць толькі як частка перамоваў ці некага круглага сталу ўнутры краіны. Мне так здаецца. Адпаведна, дзеля таго, каб гэты круглы стол меў нейкую вагу, лідары пратэста павінны ўдзельнічаць в гэтым круглым столе. То бок сітуацыя насамрэч даволі тупіковая. Усе гэтыя хацелкі і жадалкі і фантазіі на тэму, што вось там давайте паспрабуем там альбо што вось захад пачне праз палітвязняў. Слухайте, давайте паглядзім на сітуацыю з актывістамі Саюза палякаў на Беларусі. Анжелікай Борыс і Анджэем Пачобутам, які ўжо каторы месяц знаходзяцца в вязніцы. І што гэта неяк паўплывала на польскую пазіцыю, палякі пачалі гандаль? Не пачалі. А палякі на сённяшні дзень гэта адзін з мадэратараў палітыкі еўразвязу і НАТО ў адносінах да Беларусі. Я не бачу на сённяшні дзень поле для нейкіх перамоваў. То бок спачатку першымі гэтай перамовы стануць магчымымі, трэба стварыць поле. Каб стварыць поле, трэба не проста вызваліць палітвязняў. Трэба вызваліць лідараў пратэсту, знакавых персонаў пратэсту і сесці з імі за стол перамоў. Іншая справа, што, канешне, гэтыя перамовы могуць ні да чого не правесці ў палітычным плане. Але працэс, каб запусціць працэс перамоваў захадаў, трэба спачатку запусціць працэс нармалізацыі ўнутры краіны. А гэта калі і адбудзецца, то гэта адбудзецца пасля канстытуцыйнага рэферэндуму, пасля новых выбараў. Разумееце, каб сказаць, вось у нас ужо ёсць тут і парламент, і прэзідэнт да сустрэчы праз 5 гадоў, а пакуль давайте паразмаўляем, як мы будзем выбудоўваць новую Беларусь. І 5 гадоў можна балбатаць далей. Рэферэндум і датэрміновыя выбары. І ў такім выпадку, калі ўсё ж таки улада, калі і пойдзе, то пасля як мінімум рэферэндума, якім вам бачыцца фармат удзелу грамадзянскай супольнасці беларусаў у гэтым рэферэндуме? Как бы сказаць, што мы разумеем, што гэта магчымасць пачатку прынамсі унутры беларускага дыялогу, і таму пойдзем, ці дарэчы, апазіцыя да гэтага заклікае, ці што? Вы маеце на ўвазе што? Я не вельмі як все ж таки рэагаваць на гэты рэферэндум? Улічваць тое, што пасля гэтага рэферэндума магчымы пачатак нейкага унутры беларускага дыялогу і ісці насустрач гэтаму, ці як сябе паводзіць? Ваша пазіцыя. Моя асабістая пазіцыя, я пайду і зраблю бюлетэнь несапраўдным. Моя, скажем так, асабістая пазіцыя, якой я прытрымліваўся яшчэ задоўга да гэтай нейкай аб'яднанай тактыкі ці стратэгіі на рэферэндум на сённяшні дзень. Таму што пытанне тут нават не ў тэксце Канстытуцыі, пытанне ў тым, што у цябе гэтая Канстытуцыя, яна не будзе мець ані юрыдычна, ані палітычна легітымнасць. Яшчэ раз нагадаю, што калі ў цябе 2 з 3 асноўных кандыдатаў на прэзідэнтуру сядзяць у турме, без іх прымаць Канстытуцыю немагчыма проста, бо гэта будзе Филькіна грама. І гэта насамрэч не пачатак вырашэння праблемаў, а гэта працяг іншых праблем, тому што потом спатрэбіцца з палітычных чыннікаў праводзіць яшчэ адзін рэферэндум і распрацоўваць чарговы праект Канстытуцыі і так далее. Таму гэта не вырашэнне пытання, і пытанне павінна вырашацца, але іншым чынам. Спачатку вызваліць гэтых людзей, даць ім магчымасць удзельнічаць у распрацоўцы новага тэксту Канстытуцыі, а ўжо пасля галасаваць. Калі спачатку галасавання, то гэта проста не мае ніякай ні палітычнай, ні юрыдычнай. Зразумела. На заканчэнне коротка, калі казаць пра магчымыя датэрміновыя выбары, Павел Латушка не выключае, што гэтым, так бы мовіць, пераемнікам Лукашэнкі па выніку гэтых выбараў можа стаць Сергеенко, кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта. Да гэтага хадзілі размовы пра Качанаву. Ваш варыянт? Мой варыянт Качанова. Я просто не бачу, каб Сергеенко накачвалі нейкімі паўнамоцтвамі, прабачце каламбур.
занадта шмат пытанняў перакладзена на Наталью Івановну, які яна не павінна вырашаць по свайму статусу старшыні вышэйшай палаты парламента. Адносна генерала Сергіенкі, калі казаць, калі б я выбіраў, умоўна кажучы, паміж Качанова і Сергіенкам, я б выбраў, конечно, Сергія. Таму што, все ж таки гэта розны ўзровень кампетэнцыі, скажем так, нікога не хочу пакрыць. Да, але як ёсць, так ёсць. Добра, дзякуй вялікім. Я нагадаю, з намі на сувязі быў Андрэй Паротнікаў, Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Слухайце і глядзіце нас. Думайце сваёй галавой.